В суседней Польше был президент, в суседней Литве был президент, в суседней России, на якую весь час глядели, и он еще с 90-го года был, в суседней Украине был президент. А мы что? А у нас что? Вот ничего не будет? Президентство было принятое под Кебіча, а оказалося, что перемог інший. И народ это слухает, думает, блин, кто, вот как бы с кого спытать? Ну і вось прынялі гэту канстытуцыю з прэзідэнтам як у людзей, а Юра, атрымалася не як у людзей. «90-е forever». 15 сакавіка 1994 года Верховны Савет Рэспублікі Беларусь 12 склікання прыняў канстытуцыю. Гэта была першая канстытуцыя ў найноўшай гісторыі незалежнай Беларусі. Юра, вось у той час я быў дэпутатам Верховнага Савета і членам гэтай канстытуцыйнай камісіі. Яна складалася прыблізна з некалькіх дзесяткаў дэпутатаў, плюс былі спецыялісты, юрысты ў галіне канстытуцыйнага права. Спачатку камісію ўзначальваў Мікалай Дземянцей, потым Станіслав Шушкевіч, потым Мечыслав Грыб. Ну, адпаведна, як яны былі, займалі пасаду старшыні. І ввогуле я мог бы сказаць вот зараз, што я вот ганаруся тым, што меў дачыненне да распрацоўкі гэтай канстытуцыі. Але, можа быць, я цябе здзіўлю, але я скажу, што не трэба было яе прымаць. І не трэба было прымаць яе не таму, што існуюць у свеце краіны, якія, скажем, канстытуцыі не маюць. Вот, магчыма, для некаторых гледачоў, асабліва для моладзі, будзе дзіўным, што, напрыклад, Великабрытанія не мае канстытуцыі як такой. Ёсць пэўны набор законаў, якія маюць канстытуцыйны характар, а канстытуцыі няма. Няма канстытуцыі в Ізраілі, в некаторых іншых краінах, але я кажу не пра гэта. Вось, скажем, тактыка апазіцыі БНФ была такая: давайте спачатку правядзем выборы по новым законе, бо гэты Верховны Савет быў абраны яшчэ ў камуністычныя часы, ён не адпавядае патрэбам часу, а ўжо новы дэмакратычна абраны парламент, будзе ён там з БНФ, ці ён будзе там з посткамуністаў, але ён будзе ўжо абраны дэмакратычна, прыме канстытуцыю і вырашыць, як яму, так сказаць, жыць, якая павінна быць сістэма. Прэзідэнцкая ці не прэзідэнцкая. Ну, а другі момант быў той, што, конечно, Народны фронт, і не толькі Народны фронт, выступаў супраць прэзідэнцкай рэспублікі. Тым не менш, вось, нягледзячы на пратэсты БНФ, канстытуцыя была прынятая. Ну, дык, Юра, ты згодны, што не варта было гэтага рабіць? Я згодны з тым, што выбары былі патрэбныя. Мы з табой уже это абмяркоўвалі, як паручык Дуб казаў, што мы яшчэ са спадаром акруговым інспектарам гэта да вайны абмяркоўвалі. Вот так мы з табой. Вот. Безумоўна, калі адбылася, як я кажу, фактычна рэвалюцыя, калі адбылося стварэнне новай дзяржавы, то новай дзяржаве, пострэвалюцыйнай дзяржаве трэба была новая ўлада. Вот. І таму было б натуральна, зразумела, правесці выбары. Але ведаеш, вот што тычыцца той сітуацыі наконт прэзідэнцтва, я памятаю тую сітуацыю. І ты, я думаю, таксама памятаеш. Толькі скончыўся Савецкі Саюз. Ну, можна спрачацца, ці звалілася там незалежнасць на галаву беларусам, ці не звалілася. Але шмат для каго это было шокам. І не столькі нават незалежнасць, колькі вот все гэтыя сацыяльна-эканамічныя рэаліі. Калі інфляцыя 50% ў месяц, калі рост злачыннасці, не толькі там нейкія там арганізаваныя там злачынныя групоўкі там ці карупцыя, а рост просто бытавой злачыннасці. Абсолютно як бы разбалансаваны эканамічны механізм, тому што это быў зборачны цэх Савецкага Саюза, а Савецкага Саюзу няма. І таму вельмі шмат у значнай часткі людзей, не толькі ў палітычных сілах, хаця калі ты памятаеш, была тады такая АДПБ, папярэдніца АГП, якія таксама выказваліся за прэзідэнта. Шмат у каго у людзей была прага
парадку і прага адказнага. Вот в этом бардаку за яго хто-то вот ёсць асоба, якая вот за это адказвае, якую мы можем спытаць, а чаму вот так, а не гэтак? И вот эта прага значной ступени спородила президентство, а не столькі там хитрыкі Кебіча и его команды. «90-е Forever». Юра, ты нездарма прыгадаў одно прозвішча Кебіча. І сапраўды канстытуцыя рабілася пад Кебіча. Увогуле я скажу, што першыя 2-3 гады Конституция, якая рабілася, хотя мы были супраць яе прыняцця гэтым Верховным Советом, але яна была, я не скажу, что ідэальны быў праект, але, як прыклад, преамбула пачыналася з таго, што прыгадывалася там Великое княство Литовское, в адным варианте нават Туровская и Полоцкая, Белорусская Народная Республика, БССР, Декларация об суверенитете, як крыніцы дзяржаўнасці, як падмуркі дзяржаўнасці Беларусі. Потым, прыблізна летом 93 года, пачаўся такі пералом, номенклатура пайшла ў наступ, Кебіч актыўна пайшоў у наступ, все гэта узгадкі пра БНФ, пра ВКЛ было выкінутае, і пачалося ўвядзенне прэзідэнцтва. І, між іншым, Шушкевіч памяняў сваю пазіцыю, он спачатку быў супраць прэзідэнцтва, ў сялякім разе супраць моцнага прэзідэнта, а потым зрабілі гэты варыянт моцнага прэзідэнта менавіта пад Кебіч. Я нагадаю, што депутаты БНФ, 30 чалавек, ввогуле не ўдзельнічалі ў галасаванні па Канстытуцыі па гэтых раздзелах. Мы адмовіліся браць гэтыя бюлетэні, ввогуле рэгістравацца, думалі сарваць кворум, але гэтага не атрымалася, бо ўжо Кебіч, ягоная каманда звозілі дэпутатаў-ветэранаў аж на карэтах хуткай дапамогі. Я не перабольшую, такое сапраўды было. Прэзідэнцтва было прынятае пад Кебіча, а аказалася, што перамог іншы. Сергей, але я все ж таки хочу вернуться до контексту. Тут да пытання, чаму здарылася прэзідэнцтва. Я выдатна памятаю, вот некий выступ Шушкевича. Шушкевич приехал ці-то на завод, ці там на ферму, не памятаю. И народ, бабы ему кажут: Станислав Станиславович, да вот то не так, да гэта не так. А он каже: слухайте, да я спикер парламенту, это да ўраду. Это да ўраду, я ж не могу вырашыць ваше пытанне. А Кебіч в свою чаргу казаў: слухайте, так я ж урад, у нас же есть парламент законы прымае, по якіх вы живете. Юра, и народ это слухает, думает: блин, кто, вот как бы с кого спытать? Секунду, але Кебіч яшчэ казаў: я б зарабіў, але ў мяне няма паўнамоцтваў. И Шушкевич казаў: у мяне няма паўнамоцтваў. И в этом сенсе абсолютно посыл. Ну так возьмите кто-нибудь, хай будет кто возьме полномочства. И это был посыл от народа. А кроме того, пригадай контекст. Бо вот это тое, что заставалася в Республике Беларусь, абсолютно советская. Старшыня Верховного Совету, высшейшая службовая особа. Это что такое? В соседней Польше был президент. В соседней Литве был президент. В суседняй России, на якую весь час глядели, ён яшчэ з 90-го года был. В суседней Украине был президент. А мы что? А у нас что? Вот ничего не будет? Люди глядели вакол, порядку нема, и президента нема. Значит, повинен быть президент, як у людей, як у суседзяў. Вот такая логика, ее перебить было вельмі складана. Вельмі складана, я пагажуся. І прынялі гэту канстытуцыю з прэзідэнтам як у людзей, а Юра, атрымалася не як у людзей. Это, як бы сказаў, так, як у расейцаў, так можа і хутчэй і вельмі падобна. Дзякаваць Богу, хоць у нас гарматаў не стралялі. Вот. І в этом сэнсе, якраз жа, дарэчы, в 93-м годзе у Расіі і прэзідэнт стаў такім прэзідэнтам, якім потым стаў Лукашенко. То есть можна там паважаць Ельцина за его там заслуги перед дэмакратыяй і іншае, але вот этот працэс аўтарытарызацыі ён ішоў па значнай частцы былога Савецкага Саюзу, што падштурхоўвала адпаведна і беларусаў таксама. Тут і пагаджуся. Тут працэс у нечым быў агульны і цалкам ізалявацца было вельмі цяжка ў сялякім разе, і вот гэты аргумент, што паўсюль ёсць прэзідэнт, сапраўды з ім было даволі цяжка спрачацца. «90-е Forever». Добра, якую б не было, так сказаць, Канстытуцыю
прынялі, мы тады лічылі недасканалай, праз там 2 тыдні яе аддрукавалі, Мечыслав Грыб, старшыня Верховнага Савета, яе урачыста падпісаў. Мы, здаецца, не пайшлі, апазіцыя БНФ, на гэтую цырымонію ў знак пратэсту. Прайшлі прэзідэнцкія выбары, перамог не той, пад каго гэтая канстытуцыя рабілася, перамог Лукашенка. Вот з гэтай канстытуцыі, дзе даволі моцныя былі правы ў прэзідэнта, бо рабілася яна парламенцкай большасцю пад іх лідара Паткевіча. І вось ужо, як ты памятаеш, ужо праз некалькі месяцаў, калі не тыдняў, нават тыдняў, ужо ў верасні 1994 года Лукашенко на сесіі Верховнага Савета заявіў, што вось для ажыццяўлення эканамічнай праграмы, якую Верховны Савет зацвердзіў, прэзідэнцкай эканамічнай праграмы, яму не хапае паўнамоцтваў. І вось потым гэтая прага ўсё новых паўнамоцтваў ішла 2 гады, аж пакуль не прайшоў, не правіў ён рэферэндум у восень 96 года. Мы асобную перадачу прысвецім гэтай падзеі, гэтаму рэферэндуму, які ў свеце быў спрыняты як канстытуцыйны пераварот. Але вось, Юра, на твой погляд, непазбежныя былі вось гэтыя, так сказать, змены Канстытуцыі, ці ўсё ж такі гэтая Канстытуцыя давала магчымасць і Лукашенку дзейнічаць і ажыццяўляць сваю перадвыбарчую праграму у межах таго, што называецца канстытуцыйная законнасць? Я вось лічу, што давала цалкам. Ну, я думаю, что все-таки 96 год это была кропка бифуркации. Магчыма, адзіная вот пасля абрання Лукашэнкі, адзіная развілка, калі беларуская гісторыя магла пайсці іншым шляхам. І это быў фактычна адзіны момант, калі адбыўся рэальны раскол уладнай эліты. Ну, калі браць ее в шырокім сэнсе. Калі значная частка парламенту была супраць, калі значная частка і номенклатуры была супраць гэтага. Мы памятаем і адстаўкі там і Саннікава, і Чигиря, Соснова. То есть гэта вот быў рэальны крызіс, і тэарэтычна справы маглі пайсці інакш. Але гэта была пэўная праверка палітычнай культуры, палітычнай спеласці. В этом сэнсе развілка была паміж украінскім шляхам. Украінскіх прэзідэнтаў таксама не будзем ідэалізаваць. Яны спрабавалі ісці шляхам Лукашэнкі, але ім грамадства этого не дала. Ну і парламент, Верховная Рада не дала, там быў моцны парламент. Ім палітычная эліта не дала. І народ, можна сказаць. А ў Расіі далі. У Расіі далі дэмакрату Ельцыну, але мадэль не надта дэмакратычная. Перамагла, да, пры дапамозе танкаў, як мы памятаем, абстрэл Белага дому. Вось. Ну, у Беларусі, в прынцыпе, праз 3 гады адбылося в іншай форме пад іншага чалавека, але адбылося прыкладна тое, што ў Расіі. Можа, нават і ў сэнсе вот арганізацыйным яшчэ горш, чым адбылося там. І я памятаю, нябожчык, наш калега з рускай службы Пётр Вайль в 96 годзе, а ён якраз асвятляў гэты крызіс канстытуцыйны. І вот калі прайшоў рэферэндум, ён сказаў такую рэч, кажа: ведаеце, вы зараз даволі доўгі час будзеце нецікавыя свету. Дыктатура — это не падзея, это лад жыцця. Ну, сапраўды, вось ужо прайшло 24 гады, як свет жыве у гэтай сітуацыі, назіраючы за Беларусю. Ну, тая частка свету палітолагаў, якім гэта цікава. Большасці, конечно, не цікава, але Беларусь жыве вся пад гэтым. І ну, вот, зараз ужо некалькі месяцаў працуе так званая канстытуцыйная грамадская камісія з Анатоліем Лебедзькім, былым членам Конституцыйнага суда Михайлом Пастуховым, там і іншыя, ёсць былыя дэпутаты, 12 і 13 склікання, распрацоўваюць канстытуцыйную мадэль. Юра, вось калі сабе ўлічыць такое, што ну, зараз, вот, напрыклад, все, Лукашенко сыходзіць, так, і мяняецца структура ўлады. Давай будзем браць гіпатэтычна, што вот, абсолютна чыстае поле, прыходзяць нейкія дэмакратычныя сілы, ну, да ўлады. Яны павінны будуць вярнуцца да канстытуцыі мадэлі 94 года, ці іх задаволіла б вось тое, што зараз ёсць?
Ну, ведаеш, магчыма і вернуцца да Канстытуцыі 94-го году, але фактычна, я думаю, ўлада будзе строгая. Гэта будзе тлумачыцца і характарам народу, які не так ужо кардынальна змяніўся. І вот эта патрэба, каб быў адказны, каб быў старшой за вот это вот усё, яна, Сергей, скажам шчыра, у беларусаў засталася. Акрамя таго, я думаю, ты разумееш, што як бы калі Лукашенко сыдзе, то ён сыдзе не на піку росквіту. Ён сыдзе, хутчэй за ўсё, як бы на нізе глыбокага эканамічнага крызісу. І это узмацніць вось гэтую прагу, а хто старшой, да каго звяртацца, чтобы вот это вот все разгрэсці. А акрамя таго, калі это будзе рэвалюцыйным шляхам, то прыходзяць новыя людзі і перад імі встае пытанне, а што ж рабіць з былымі прыхлебацелямі ранейшага дыктатарскага рэжыму, асабліва калі высветліцца, што гэта паўкраіны, вот, то тады, ведаеш, вот это як бы не абавязкова модель 96-го году, але я паўтараю. 94-го я маю на да, нет, я маю на увазе не абавязкова цяперашняя вот, дзейная канстытуцыя, але тое, што памкненне да строгай улады, я думаю, што яно будзе дзейнічаць, прынамсі, як матыў, як імпульс, будзе і тады. Ну што ж, можна шмат прэтэнзій выказаць да Канстытуцыі 94-го года. Яшчэ раз нагадаю, што асноўныя змены былі унесеныя ў 96-м годзе, а яшчэ адна змена была унесеная ў 2004-м. І вось гэтым пунктам Канстытуцыі 94-го года істотна адрознівалася ад таго, што мы маем зараз. Я назову гэты пункт. Прэзідэнт не можа абірацца на сваю пасаду больш чым 2 разы. Девяностые Forever.